Каля рэчкі ішла, ды пасвіствала. Пізду козырам нясла, сіські выставіла. З вами Наста Суханосік у перадачы «Смаленне віпрука». Сёння мы далей знаёмімся з Рыгорам Івановичам Барадуліным, а дакладней з яго этнаграфічнай спадчынай. Словамі, прыказкамі, прыгаворкамі, якія той запісваў. Гэта жывая мова, крывіцкае паганства, як казаў аўтар. Пагаворым, як гэта? Піць нагбом, ляжаць покатам. Хто такі ясік, туленька, што такое уруча на падоймішча, ды колькі гэта? 3 п'ды попелу. На ўсялякі выпадак прыбярыце дзетак ад экрану, ага? Пагналі! Вушацкі словазбор Барадуліна выйшаў у 2013-м, хоць самі словы аўтар пачаў натаваць яшчэ хлопцам са школы, 7 класу. Сашытка зрабіў блакнотик са скрэпачкай і напісаў на вокладцы «Слоўнік». І ўсё жыццё спісаваў пачутае ад вушацкіх людзей, ад мамы, ад суседзяў. Здаецца, нафіга? Ёсць жа слоўнік крапівы, напрыклад, класічны. А вы тым слоўнікам падапрыце дзверы. Рыгор Іванович казаў: «Самую вялікую шкоду ў 20 стагоддзі нанёс нашай мове слоўнік Кандрата Крапівы, бо та мова абсалютна русіфікаваная. Канешне, Крапіва атрымаў указанне, бо сам жа ён паходжаннем з цэнтральнага раёну Беларусі, дзе мова была вельмі цікавая. Але, відаць, Крапіве загадалі: калі мы, браты з рускімі, дык і мовы павінны быць аднолькавыя». Сам Барадулін шанаваў крывіцкі слоўнік Ластоўскага, дома меў шмат асобнікаў і раздаваў сябрам. Той слоўнік і праўда больш, чым пра мову. Гэта пісанне. Можна адкрыць на любой старонцы і чытаць. А калі цікава, зробім пра яго асобную серыю. Пішыце ў каментах. Усё сабранае Барадуліным, зразумела, не магло выйсці ў савецкі час, бо там і ўзнёслае, і скаромнае. Як ты выдаш, напрыклад, такое? Ці ведаеш, як дзяўчына апяклася? Як? З-за гарачы взялася. Чый бацька ўсраўся? Твой. А твой з'еў. Гэта бяскрыўдныя прыбабунькі, дражнілкі. Можна падумаць, як такое паказваць дзецям? Але Барадуліна больш хвалявала, што дзеці не чуюць натуральнай мовы, жывой. У школе, па радыё, па тэлевізары ўсё штучнае, а вёска высыхае, як возера. Ты яшчэ пашукай, дзе ў яго зайсці ды акунуцца. Запісы дзядзькі Рыгора выходзілі ў зборніку «З будавецця» ў 96-м годзе. У зборы твораў. Выходзілі ў асобных публікацыях і эсэ, урэшце ў кнізе «Вушацкі словазбор». І тут стае зразумела, чаму Некляеў назваў Барадуліна чараўніком беларускай мовы. Бо словы, як чары. Паслухайце. Дабрапсуй, той, хто дабро псуе. Купіла б мужику пінжак, ды гены дабрапсуй яго ўсё роўна заблоціць. Мазолькі, мазгі. Пакруці трошку сваімі мазолькамі і дадумаешся, над чым свіня хвост носіць. Нагбом, піць з усяго вядра, каўша. Пілі гора і нагбом, і каўшом. Пахадушкі, клопат хаданіна. Чалавеку па хадушках, ды час неўзаметку праходзіць. Туленька, ласкавае кліканне, падзыванне маладога каня. Спачатку туленька-туленька, а пасля «Стой, воўча мяса!» Да кожнага слова дапасаваная сітуацыя. І так яно ажывае, стае жывапісам. А яшчэ словазбор – гэта гатовы беларускі брэндбук. Вось слова «ясачка». Гэта блісцінка, іскрынка. Чым не брэнд біжутэрыі ці жаночай бялізны? Ці вось пахадушкі. Так кажуць пра клопат, хаданіну. А па мне дык само просіцца на брэнд турфірмы. Ці вось якое слово? Ясік. Ласкавы зварот да дзіцяці. Ясік ты мой, дзень ты мой пагодлівы. Але маё любімае слово тутацька. Гэта проста тут. Куды ні кінуўся, няма. Ні тутацька, ні тамацька. А вось што такое
Цыцы-брыцы. І пра каго так казалі? А напішыце ў каментарах. Ага. А вось яшчэ з кулінарнага нататніка. Здаецца, пра ежу, а гучыць як вершы ў прозе. Бульба ў панчошках, бульба ў шалупках, нячышчаная, звараная цалкам. На вячэру бульба ў панчошках, кожны сам разуваець. Самагонка. Калі самагонка плачаць, на стенках пляшкі кроплі, значыць дрэнная. Пражонка. У чыгунку пражэцца сала, кілбаса, скабінка, рабрынка, у яе мачаюць бліны, калядны стол без пражонкі, як мужык без жонкі. Сала любіць, каб у цеснаце і ў солі, каб адно каля аднаго ляжала. Сарокі ці клёцкі з душамі, бульбяныя клёцкі, а ўнутры душа, сала ці сечанае мяса. Ну што, стаўце на паўзу, зачапіце чаго пад'есці і працягнем. Ён так курыць, як пі***да сена есці. Не будзе з яго людзей. Кароткія замалёўкі жыцця Барадулін называў рыгаццё, усякая усячына. Ці вось слова «збудавецця». Так вушацкі народ называе выдуманае і нявыдуманае, вясёлае і сумнае, нішто і нешта. Часам здаецца, што выразы вульгарныя. Пайшла сучка бразной. Ці вось пайшоў быў мніхі ды яйца ліхі. Ці вось дзяўчыну худенькую называюць бараня нага, 16 кілаграм, бо дзяўчына мае быць сур'ёзная. Дзесяціна саду і млын ззаду. Але давайце шчыра, яно жывое, не пахабная матрасня, а народнае паганства, без фігавага лістка культуркі. Як ёсць. Некаторыя выразы чыстая філасофія, дзен. Бог сірот любіць, толькі шчасця не даець. Горка, гарэлка, але п'юць. Дрэнна замужам, але ідуць. Добра таго біць, каму баліць. Добра таго лаяць, хто сорам маець. Душа сваю долю чуе. Сабака і на Бога брэшаць. А ведаеце, як людзі казалі, адыходзячы з могілак? Хай са святымі адпачываюць, ды нас дажидаюць. Але давайце ўсё ж не пра смерць, а пра жыццё, ды папіханне. У эсэ «Як беларусы сэксам займаюцца» Барадулін сабраў каларытную абойму выразаў, слоўцаў, парадаў. Папіханне – секс. Кожнае дыханне любіць папіханне. Ці вось жыгун, юрлівы хлапец, заўжды гатовы да работы. Такі жыгун і ў смаляной кабылы выпрасіць, і мёрзлай сучцы ўцісніць. Калі ж хлопец не аб чым, то што ж, нямоглік ці няздатны ў яйцах, безнадзейны. А гожую дзяўчыну, на якую мужыкі заглядаюцца, маглі назваць ласкава «піздюленька». Ой, прыгоженька глядзець, як піздюленька ідзець. Апісваў Барадулін, так бы мовіць, і рабочы інструмент. З песні слоў не выкінеш. Паслухайце. Пра важкі мужчынскі струмент казалася. У яго ўруча нападоймішча. Даўжыня таксама мела свае вымярэнні. 2 кархі і 2 пальцы. Ды, як валуны, яйцы. Карх ці корх – гэта даўняя мера на шырыню далоні. Ну, вось і палічыце. У каментарах можаце не пісаць. Хаця, пішыце. Сёння можна. Наогул, скаромны інструментарый у народнай мове, як правіла, блюрлі. Калі дзеці пачуюць, каб нічога не зразумелі. Дзе ж там дзіцёнак зразумее? А па вуліцы мяцеліцу мяцець, а дзед бабу за пяцеліцу вядзець. Ой, ты моя домна, прыйдзі ка мне цёмна, твая ступа мой таўкач, будзем крупы абтаўкаць. Маючы добры таўкач, ніякая ступа не ў страх. А вось калі дзетак побач няма, можна ўсё называць сваімі імёнамі. Дороженькая моя, у нас кузенька своя, срака дзьмеця
уйкуець, пі***да жару паддаець. Але ж не кожнаму такое шчасце, правда? Ну і тут мудры народ, канешне, не упускаў мажлівасці пасцібацца. Ай, такую его мать геннага Міхолку! Я хотела ему дать, а у яго з іголку. Усё жывое займаецца папіханнем. Барсукі, лісіцы, вераб'і, цыганы, кавалі, паны і паненкі. Папіханне як універсальны антыдэпрэсант, антыбіётык, эліксір маладосці. Жывот аб жывот пацерці і не будзе балець да самай смерці. Запісаныя Барадуліным натуральныя россыпы народнай мовы. Здаецца, можна і без гэтага пражыць, але нясмачна, як стравы без перца і кмену. Ясі, а яно не смакуе, гумовае. Так і тут. Некаторыя моўныя канструкцыі Барадулін называў прыгаворкі. Не прыказкі ці прымаўкі, а прыгаворкі. Гэта калі чалавек нешта робіць і прыгаворвае. Сказанае выходзіць з падсвядомасці, як цуд, без болю. Бо не толькі народ стварае мову, але і мова стварае народ. А які народ можа стварыць штучная мова, школьная, кабінетная? Толькі штучны. А каб жывы, гэту мову трэба любіць, дыхаць ёю, піць нагбом, як Рыгор Іванович Барадулін. А як вы думаеце? Напішыце ў каментарах. Ну і, канешне, лайк, падпіска, данат, калі вам бяспечна. Гэта не цяжка. А на сёння ўсё. Чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. Убачымся. Пакуль-пакуль.